Караль Наўроцкі новы прэзідэнт Польшчы. Але чаму так атрымалася, што Рафал Часкоўскі, які рыхтаваўся да гэтых выбараў 5 гадоў, прайграў? Мы знайшлі адразу 10 прычын, і новы выпуск зроблена ў Польшчы прысвечаны менавіта гэтаму. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Перад тым, як мы пачнем, заклікаю адразу паставіць лайк, калі вам падабаецца наш падкаст. Гэта дапаможа яму атрымаць больш прагляду. Вось. І, канешне ж, падтрымлівайце нас на Патрыоне, Баймі-кофе, наўпрост на Ютубе, бо для нас гэта вельмі важна. Мы працуем менавіта дзякуючы вашай падтрымцы і падтрымцы нашых рэкламадаўцаў. Чаму Рафал Часкоўскі прайграў? Якая першая прычына, якую мы знайшлі? Першая прычына, на мой погляд, гэта сам урад. Урад кааліцыі 15 кастрычніка, які кіруе Польшчу ўжо 1,5 гады, і фатальныя, можна сказаць, фатальны ўзровень падтрымкі гэтага ўраду ён цягнуў увесь час уніз падтрымку самого Рафала Часкоўскага і вельмі моцна паўплываў на фінальны вынік. Окей, але слухай, давай павернемся, не ведаю, у 23 год, калі кааліцыя прыходзіла да ўлады за 100 канкрэтамі, за 100 дзён. Чаму гэта спрацавала ў мінус? Ну, перадусім, каб зазірнуць у корань праблемы, у корань гэтай катастрофы, можна сказаць, якая здарылася 1 чэрвеня, трэба пачаць недзе ўлетку, нават у вясну 23 года. Калі нехта геніяльны ў штабе грамадзянскай кааліцыі прыдумаў, а давайце назовем нашу перадвыбарчую праграму 100 канкрэтаў за 100 дзён ураду. Я ўжо аднойчы, можа нават не аднойчы, казаў у нашым падкасце, што гэта проста фатальная назва, бо яна дазваляе апанентам вельмі лёгка правяраць, што ты паспеў зрабіць. Вось, і мінула ўжо нават 100, 200, а так насамрэч ужо мінула прыкладна 600 дзён новага ўраду, а са 100 канкрэтаў выкананыя, ну, добра, калі 30. Ось, і гэта, так, гэта проста вельмі дрэнны маркетынгавы ход, і па шчырасці той, хто прыдумаў гэтую назву, павінен атрымаць па шапцы ад Рафала Часкоўскага перадусім. Слухай, але ўсё ж такі нешта выкананае. І я так разумею, што гэта вось другая перспектыва гэтай першай прычыны, што ніхто не ведае, што выканана. Так, ты маеш рацыю. Я, дарэчы, яшчэ недзе на пачатку мінулага года, здаецца, гэта было на 100 дзён урада Дональда Туска, яшчэ ў твітары пісаў трэды, прысвечаныя гэтай урачыстай даце. І ўжо тады пазначаў, што у гэтага ўрада проста неймаверна кепская камунікацыя. Камунікацыя паміж сабой, гэта па-першае. Ну і па-другое, што, магчыма, нават больш важная, камунікацыя з выбаршчыкамі. Гэты ўрад абсалютна не працаваў над тым, каб даносіць сваім патэнцыйным выбаршчыкам, і не толькі сваім патэнцыйным выбаршчыкам, а агулам палякам, што ж яны ўсё ж такі робяць. У апошнія дні, вось ужо пасля другога тура выбараў, палітыкі, нейкія там медыйныя персоны у соцсетках пачалі распаўсюджваць такі спісак, што ж урад зрабіў. Ну і па шчырасці, окей, там ёсць чым хваліцца, бо, напрыклад, ёсць праграма інвітра, дзякуючы якой у Польшчы паўстала 13 000 цяжарнасцяў. Гэта патэнцыйна можа быць 13 000 палякаў, калі ўсе гэтыя цяжарнасці скончацца добра. І гэта сапраўды добрае дасягненне, маючы на ўвазе, што ў Польшчы ў дадзены момант проста катастрофа дэмаграфічная і сітуацыя штогод моцна пагаршаецца. У апошнія некалькі дзён я бачыў дадзеныя, што ўжо 1,9 такі каэфіцыент нараджальнасці ў Польшчы ў гэтым годзе. Гэта ўзровень, адзін з найніжэйшых узроўняў, насамрэч, у Еўропе і у свеце нават таксама. Вось, і такіх прыкладаў ёсць яшчэ нават, чым у Беларусі. Здаецца мне так, здаецца, што мне што гэта нават менш, чым у Беларусі. І
Такіх прыкладаў, вось акрамя гэтага інвітра, ёсць яшчэ прынамсі некалькі. Вось, але людзі асабліва пра гэта не даведваліся. Чамусьці ўрад вырашыў, што дастаткова будзе мець ТФУП, якое раз на дзень о 19:30 пакажа всем і вобац урбіс торбі, якія ж дасягненні зрабіў гэты ўрад. Але яны абсолютно запамяталіся, што часы змяніліся, гэта ўжо не 90-е гады, не 80-е, нават не пачатак 2000-х, калі людзі масава сядалі і глядзелі тэлебачанне. Вось, акрамя гэтага яны не рабілі практычна ніц. Так. Окей, ну яшчэ Дональд Туск пісаў у Твіттер. Окей, яшчэ перспектыва гэтага пытання, што кааліцыянты могуць табе сказаць, што і нельга нічога было зрабіць, бо Дуда прэзідэнт. Што нам, проста яму адпраўляць проста так праекты законаў, каб ён іх вітоваў, ці што? Ведаеш, я памятаю вельмі добра, не ведаю, які гэта быў наш выпуск, магчыма, 7-й, магчыма, 8-й, недзе так, на самом пачатку яшчэ. Я тады ў нашым падкасці сказаў, што на месцы ўрада я б проста прымаў гэтыя законы пакетамі. Хай гэта будзе 100 законаў, 200 законаў. І проста прынесці прэзідэнту, палажыць на стол стопку там вось гэтых прынятых законаў. І, калі ласка, гаспадар прэзідэнт, падпісвайце альбо не падпісвайце. І у такі выпадку, канечне, ён бы частку завітаваў, або частка не пагаджалася б з ягонымі поглядамі, напрыклад. Але гэта былі погляды кааліцыі, і гэта б адлюстроўвала чаканні выбаршчыкаў кааліцыі. І калі б Дуда ў гэтым выпадку не падпісаў, то гэта пайшло б на ягоны рахунак. На жаль, кааліцыя выбрала зусім іншую дарогу. Яны выбралі шлях адгаворак, што мы нічога не робім, бо вось злы Дуда не падпіша. Пры гэтым, канешне ж, апаненты адразу атрымалі проста выдатнейшы інструмент, каб біць ва ўрад. Што, калі ласачка, паглядзіце. Цягам гэтых 1,5 гадоў гэтая кааліцыя, то бок Сейм, прыняла 180 законаў. Дуда наклаў вета толькі на 5. Вось, і выбаршчыкі гэта бачаць. Вось, і, на жаль, гэтая адгаворка спрацавала вельмі моцна, менавіта ў мінус для самой кааліцыі. Окей, зразумела. Бо першая прычына гэта ўрад Дональда Туска, які пасля выбараў 23-го года дрэнна працуе. Окей. Дакладна. Мне нават цяжка вельмі выбраць нейкую прычыну, каб паставіць на першае месца. Вось, але, скажем так, сам урад і ягоныя дзеянні дакладна будуць у топ-3 прычын, якія прывялі да паразы Рафала Часкоўскага. Наступная другая прычына гэта штаб Рафала Часкоўскага. Слухай, як так атрымалася, што у такога, мне, на мой погляд, прагрэсіўнага палітыка атрымаўся дрэнны штаб? Вось тут другая абсалютна незразумелая рэч, бо Рафал Часкоўскі вырашыў атачыць сябе сваімі сябрамі. Сваімі вельмі добрымі сябрамі, з якімі ён вельмі даўно знаёмы. Гэта дзейныя палітыкі у асноўным. Гэта, напрыклад, міністр спорту Славамір Нітрас. Гэта, напрыклад, міністр адукацыі Барбара Навацка. Ось, гэта ягоная вельмі блізкая супрацоўніца са сталічнай ратушы. Гэта Віолетта Папроцка. Гэтыя людзі заставаліся на сваіх пасадах і адначасова з гэтым былі ў штабе Рафала Часкоўскага. Окей, ты, канешне ж, як палітык маеш права таксама мець сяброў і маеш права запрашаць іх у свой штаб. Але яны, на мой погляд, абсолютно забыліся пра тое, што ёсць яшчэ такія людзі, якіх называюць эксперты. Гэта людзі, якія прафесійна займаюцца, напрыклад, палітычным маркетынгам. Гэта паліттэхнолагі, гэта спецыялісты ад піару. І, прабачце, у апошнія дні было шмат галасоў ад розных журналістаў, ад людзей, якія, скажем так, маюць нейкія там кантакты з людзьмі са штабу, ці прынамсі ведаюць нейкія інсайты. Яны кажуць, што цягам апошніх парачкі месяцаў здараліся сітуацыі, калі эксперты проста грукаліся ў дзверы штаб Рафала Часкоўскага і казалі, калі ласачка, пачуйце нас, мы прыйшлі вам дапамагчы. Нават про публіку бона, то бок задарма. Вось, я чуў нават выпадкі, калі нейкія людзі, якія валодаюць вялікімі фірмамі, якія займаюцца рэкламай, казалі, слухайце, у нас ёсць вялікія паверхні рэкламныя, калі ласка, вазьміце іх, мы дадзім вам задарма,
просто павесці там свае баннеры. У выніку праз пару тыдняў чакання штаб адказваў гэтым людзям, што добра, окей, слухайце, ну можете пад'ехаць, узяць тут у нас некалькі баннераў і самі павесіць. Дарэчы, мы нават абмяркоўвалі, калі ўжо пачалася серыя дэбатаў, так, і вось было бачна гэты абсолютна нероўны ўзровень Рафала Часкоўскага. І перад дэбатамі, дакладней, пасля дэбатаў у суперэкспрэсе было бачыць, што нешта змянілася, так? І нават былі галасы, што яны нарэшце дапусцілі нейкага эксперта. А ёсць такі адзін чалавек, Ігор Астахович, які прафесійна займаецца піарам. І што нібыта нешта наладзілася. Але вельмі хутка ўсё вярнулася на папярэдні ўзровень і, на жаль, вынік ёсць такі, які ёсць. Пераходзім да наступнага пункту, трэцяй прычыны, якая вынікае быццам бы з папярэдняй. Гэта дрэнная стратэгія. Што з ёй было не так? У грамадзянскай платформы заўсёды была і застаецца адна вялікая праблема. Яны перакананыя ў тым, што яны найфайнейшыя на свеце, і што іхнія выбаршчыкі самі сабой і так здагадаюцца, што трэба за іх галасаваць. Адсюль, дарэчы, вось гэты знакаміты выраз Аркадіюша Мэрхэ, так што навошта нам нешта тлумачыць людзям? Яны і так усё зразумеюць. Мы ж такія файныя. Вось. Гэта, у сваю чаргу, вынікае таксама з вялікай праблемай, якая цягнецца за грамадзянскай кааліцыяй са старадаўніх часоў, насамрэч. Вось. І, дарэчы, у кампаніі Браніслава Камароўскага ў 15-м годзе гэта было таксама бачна. Яны абсалютна не ўмеюць працаваць з дадзенымі, з даследаваннем. Часам ёсць такое адчуванне, што яны іх нават і не робяць асабліва. Права і справядлівасць, напрыклад. Вось. Для параўнання. Права і справядлівасць — гэта партія, якая лічыцца вельмі моцна кансерватыўнай. Сярод людзей часам яе нават лічаць, як это кажуць у Польшчы, дзядовскай. То бок такая вось старая, замшэлая, зарослая павуцінай партыя. Але яны заўсёды робяць вельмі сучасныя кампаніі. Іх кампаніі заўсёды ідуць у ногу з часам. Яны выкарыстоўваюць найлепшыя і найноўшыя, так, тэхналогіі. Грамадзянская кааліцыя, я, дарэчы, казаў гэта таксама некалькі выпускаў таму, што ёсць такое адчуванне, што кампанія быццам бы не 2025, а 2005. Дарэчы, гэта таксама можна спалучыць з тым, што яны не слухаюцца экспертаў. Бо эксперт сядзець, паглядзіць на дадзеныя з даследаванняў і зможа ім збудаваць адпаведны і вось тут мне не хапае крыху словаў. Па-польску это кажуць спойны przekaz, так? То бок вось такі цэласную мадэль камунікацыі з выбаршчыкамі, так, збудаваную на тым, што людзі хочуць чуць. Ось. Гэта палітыка. Палітыкі павінны казаць тое, што людзі хочуць чуць, інакш яны прайграюць. Грамадзянская кааліцыя гэтага не робіць. У апошнія дні я таксама глядзеў розных журналістаў, таксама не з нейкага аднаго выдання, так, не з нейкага там аднаго парталу ці СМІ, а з розных. Усе яны кажуць, што да іх вось даходзілі такія галасы са штабу Рафала Часкоўскага, што яны не асабліва гэтым хочуць займацца. Ось. Пры гэтым грошы ў них ёсць, ось, бо такія даследаванні яны вельмі дарагія. Даследаванне такое вельмі сур'ёзнае, са зрэзам грамадства, з указаннем тых пунктаў, якія грамадства хоча мець, так, хоча чуць, яно каштуе нават некалькі соцень тысяч злотых. Але слухай, вось кампанія сапраўды выглядала дрэнна, але ўсё ж такі вось апошні тыдзень, не ведаю, ці 2, яна была добрай. То бок усё ж такі маглі. Маглі. Так, вось ты маеш рацыю. Апошні тыдзень кампаніі гэта было нейкае новае адраджэнне Рафала Часкоўскага. Яно пачалося з моманту, калі былі дэбаты ў ТФУП. Бо там Рафал Часкоўскі выглядаў, па-першае, добра. Так, пасля была размова ў Мэнсана. Ну, дзе ён таксама выглядаў добра. Іншая справа там, што ён не пераканаў выбаршчыкаў словамі Мэнсана. Але ён выглядаў такім, якім ён павінен быць з самага пачатку. Ось. І пасля ўжо таксама там былі, быў марш у Варшаве, так, былі выступы у апошнія дні перад выбарчай цішынёй, дзе быў спід-дейтинг, так, на рыначных плошчах гарадоў на захадзе Польшчы, так, дзе проста кожны мог прыйсці і задаць пытанне на сцэне Рафалу Часкоўскаму. Гэта таксама была выдатнейшая ідэя.
Чаму яны не рабілі гэта вось перад гэтым? Ну, гэта вельмі добрае пытанне. Вось мы пераходзім і да наступнага 4 пункту фатальны маркетинг. Ты уже крыху кранаўся Так, гэтага, але давай вось падрабязней. так, я ўжо залез крыху ў гэтую тэму, але тут яшчэ варта дадаць парочку пунктаў. Ну і перадусім, вось на што я звяртаў увагу, дарэчы, калі мы былі ў Лодзі, я памятаю, то я ўжо тады казаў, што калі ласка, паглядзіце тэлебачанне, калі у ТВП паказваюць блокі перадвыбарчых кліпаў кандыдатаў, так? І што кліп Рафала Часкоўскага гэта проста нешта вельмі дзіўнае. Рэзка, раптам пасярод на экране вы бачыце мора, хвалі, цішыня, і ў нейкі момант унізе з'яўляецца маленькі напіс «Галасуй за Часкоўскага». Пасля паказваюць нам з вышыні птушынага палёту нейкі горад, таксама цішыня, і проста з'яўляецца маленькі надпіс «Галасуй за Рафала Часкоўскага». Я крыху разумею ідэю, так, што вось яны хацелі паказаць на кантрасце абсалютным. Але па шчырасці гэта не быў добры рэкламны матэрыял. За ўсю кампанію Рафала Часкоўскага, на маю думку, з'явіўся толькі адзін добры відэаматэрыял, які прамаваў бы ягоную кандыдатуру. Ён з'явіўся, калі я не памыляюся, у пятніцу 30 траўня, за дзень да выбарчай цішыні. Ён пачынаўся тым, што Рафал Часкоўскі на мове жэстаў паказваў нейкі там выраз. Ну і пасля там быў відэарад, так? І гэта быў вельмі добры матэрыял. А можаш крыху патлумачыць, чаму ты лічыш менавіта гэты матэрыял добрым? Ён паказваў пазітыўныя стороны Рафала Часкоўскага. Ён паказваў яго ў прэзідэнцкім фармаце, ён паказваў яго такім, якім яго хочуць бачыць людзі. Што вось вось мае моцныя бакі, так, плюсы маёй кандыдатуры, вось, калі ласка, галасуйце за мяне. Я разумею, што вось тымі кліпамі, пра якія я казаў дагэтуль, так, галасуй за Часкоўскага, што яны вось хацелі паказаць на кантрасце, так. Але ўсё ж такі вельмі важна памятаць пра тое, што павінна быць яшчэ і пазітыўная падача інфармацыі пра сябе. Ось, трэба падкрэсліваць свае заляты. Мне не хапае ўвесь час. Пазітыўныя бакі. Так, свае асобы, так. Окей, але слухай, ты казаў, што табе яшчэ і слоган не спадабаўся, які быў спачатку «Цała Польска напшуд». Чаму? Дакладна, бо я памятаю яшчэ нашы выпускі ў снежні, калі толькі аб'явілі ўжо кандыдатаў і «Права і справядлівасць» і грамадзянская кааліцыя, і была канвенцыя Рафала Часкоўскага. Мы абмяркоўвалі гэтую канвенцыю, і на гэтай канвенцыі быў прадстаўлены слоган. Галоўны слоган выбарчай кампаніі Рафала «Цała Польска напшуд», то бок уся Польшча наперад. І я памятаю, што ў той момант я сказаў у нашым падкасці, што, на мой погляд, слоган слабы. Ось, ён не чапляе. І гэта праўда. Нават калі параўнаць, напрыклад, з «Правам і справядлівасцю», дзе галоўным слоганам Караля Наўроцкага было па-перша Польска, па-перша паляцы. Окей, у гэтым слогане таксама ёсць адна дзіўная рэч, бо 2 разы па-першае. Але окей, гэта гульня словаў. І гэты слоган вельмі добра пасуе да ягонай кампаніі, да ягонай асобы, да ягонай праграмы. Вось такі нацыяналізм, так, падкрэсленне, што вось Польска на першым месцы. Гэта нармальна, і гэта рэальна добра спрацавала. Вось, дарэчы, калі вось быў той невялікі проблеск у кампаніі Рафала Часкоўскага, калі яны, здаецца, паслухаліся спадара Ігара Астаховіча, і тады адначасова з вось гэтым слоганам «Цała Польска напшуд» з'явіўся другі «Вигрива Цała Польска». Вось гэты другі быў ужо значна лепшы. Але у мяне такое адчуванне, што апошнія вось некалькі тыдняў кампаніі ў штабе Рафала Часкоўскага ішла нейкая барацьба. Ішла нейкая барацьба вось паміж вось гэтай клікай, то бок сябры каріша, скажем так, Рафала Часкоўскага, і эксперты-спецыялісты. Вось. І ўвесь час нейкі бок крыху перамагаў альбо крыху праігрываў, так?
Бо у мяне вось нават каля дома на такім стэндзе расклеілі плакаты Рафала Часкоўскага за некалькі дзён ўжо да другога тура выбараў, і там быў той жа стары лозунг цała Польска напчыт, які, ну, на жаль, з маркетынгавага пункту гледжання ён слабы, ён проста не чапляе. Вось. Дарэчы, таксама яшчэ адзін пункт. Канвенцыя. Я вельмі добра памятаю канвенцыю Рафала Часкоўскага. На яе выдаткавалі велізарныя грошы. Там было шмат людзей, там было шмат рэкламных матэрыялаў, але яна была нудная. Яна была нудная, там не было чуць і не было бачна гэтай энергіі. Вось, нават калі Рафал Часкоўскі, які, ну, я заўсёды буду лічыць і дагэтуль лічу, што ён усё ж такі не найлепшы аратар. Вось, калі ён выступаў са сваёй праграмнай прамовай, і ў зале была цішыня. Проста. Вось як на могілках. Сур'ёзна. Нават калі ён рабіў там нейкія акцэнты, гэтым людзям, якія сядзелі ў зале, імі ніхто не кіраваў. Ніхто не казаў ім, што вставайце, калі ласка, лопайце ў далоні, машыце сцяжкамі ці нешта такое. Вось не было пачуцця энергіі. Я паглядзеў гэту канвенцыю, яна цягнулася, здаецца, 3 гадзіны. Вось, я сядзеў і проста даліваў сабе каву увесь час. Вось, бо мне было сапраўды цяжка вытрымаць. У той жа час, калі мы паглядзім канвенцыі права і справядлівасці, якіх было некалькі падчас кампаніі. Вось, была першая ў Кракаве, так, дзе аб'явілі ягоную кандыдатуру, дзе ён выступіў з фатальнай прамовай, бо ён быў абсалютна непадрыхтаваны. Вось. Пасля яшчэ была там Лоці і, здаецца, яшчэ нешта. Яны ўсе былі ў амерыканскім стылі. На іх таксама выдаткавалі грошы, але там было чуць энергію. З сталага веку члены партыі права і справядлівасць знаходзілі ў сабе сілы, каб падняць свае 4 літары з фатэляў і стаяць, махаць сцяжкамі і нешта крычаць, каб ствараць вось гэту атмасферу вялікай энергіі падтрымкі. У грамадзянскай кааліцыі чамусьці ніхто гэтым не займаецца. Абсалютна. Проста. Вось. І гэта таксама проста вялікая памылка. Шчыра, грамадзянская кааліцыя прайграла кампанію, якую немагчыма было прайграць. Мы калісьці абмяркоўвалі кандыдатаў, і я казаў, што я ўвогуле не разумею, навошта мы абмяркоўваем усе гэтыя верагоднасці там перамогі іншых кандыдатаў, бо зразумела, што пераможа Рафал Часкоўскі. Можна, мне падаецца, нават не адно відэа знайсці, дзе я так кажу. Ну і так, малася як атрымалася. Не, па шчырасці я скажу так, мне вельмі шкада гэтую манашку. Адна справа, калі цябе пераехалі адзін раз, а іншая справа, калі праз 10 гадоў вярнуліся і вельмі моцна раз'ехалі цябе другі раз. Ось, яны проста праехаліся па магіле той манашкі, якую раз'ехаў Камароўскі ў 15 годзе. Окей, давай пераходзім до наступнага пункта, раз уж узгадалі Камароўскага. 5-й пункт, які таксама вельмі дзіўна гучыць для мяне і для таго, што мы абмяркоўваем гэта ў 2025 годзе, але гэта праца ў інтэрнэце, яна была дрэнная. І тут таксама можна адаслацца да Браніслава Камароўскага. Дакладна, я памятаю, недзе там у лістападзе, здаецца, мы рабілі выпуск пра тое, як манашку раз'ехаў Браніслаў Камароўскі. І адным з пунктаў там была абсалютна адсутнасць і ігнараванне таго, што ёсць інтэрнэт. Мінула 10 гадоў, і яны другі раз зрабілі тое ж самае. Ось. Я памятаю, я глядзеў некае інтэрв'ю Рафала Часкоўскага за пару тыдняў да другога тура. Недзе там в раёне першага тура гэта было. Гэта быў нейкі таксама інтэрнэт-падкаст. Ось. Такіх інтэрв'ю было шмат. Вось мне цяжка ўзгадаць, з кім дакладна гэта было. Але яго спыталіся, чаму вы не працуеце з інтэрнэтам? На што ён, здаецца, адказаў, што ну там нехта ад мяне там часам нейкія твіты піша. Разумееш? Так, то бок. Гэта вось бачанне стратэгіі кампаніі ў інтэрнэце. Калі мы зайдзем у Твіттер, напрыклад, ну, у дадзены момант гэта ўжо, вядома, будзе не так бачна, але падчас кампаніі, напрыклад, асабліва перад другім турам выбараў, калі ўжо быў Самы накал. Самы накал, так, вырашаючы бой уже такі, так, остаточны, скажем так, по-польску. Па-першае, уся каманда, усе палітыкі права і справядлівасці, яны працавалі як адна вялікая махіна. Гэта ж правда, яны добра разумеюць алгарытмы, яны добра працуюць з алгарытмамі. Грамадзянская кааліцыя гэтага абсалютна не робіць. Як працуе права і справядлівасць? Па-першае, у іх, я шмат разоў гэта паказаў, у іх ёсць такая вельмі добрая рэч, якая называецца пшэказ дня.
На нашу умову, каб гэта было больш зразумела, можна так прыкладна перакласці як штодзённая метадычка. Кожны член партыі, кожны палітык партыі атрымоўвае раніцай мэйл, дзе распісана, што ты сёння павінен рабіць, што ты сёння павінен казаць. І ўсе гэта прытрымліваюцца. Не будзеш ты гэтага прытрымлівацца, твая кар'ера скончаная. Вось там усё вельмі строга. А, Дык вось, і нейкі палітык права і справядлівасці піша нейкі твіт, напрыклад, так, з нейкай там інфармацыяй. Вельмі часта гэта маніпуляцыя. Вось, вельмі часта гэта, скажем так, нацягванне савы на глобус, як кажуць, так. Але гэта працуе. І іншыя палітыкі, яны ретвіцяць з дапісвання сваёй уласнай інфармацыі, гэта стварае ахопы. Для прыкладу, тыдзень таму адзін з віцэ-міністраў, гэта, здаецца, віцэ-міністр інфраструктуры, калі я добра памятаю, ягонае прозвішча Мархевка. Вось гэта вельмі малады палітык грамадзянскай кааліцыі. У порце, здаецца, у Гдыні адкрылі новы тэрмінал, адчынілі новы тэрмінал. Вельмі сучасна і так далей. І вось Мархевка, ён зрабіў вельмі добры відэаматэрыял пра гэта. Сапраўды вельмі якасны. У яго ахопы там, здаецца, было 15 000 праглядаў праз некалькі дзён. Ось, бо яны нічога не зрабілі, каб гэтыя ахопы павялічыць. У маіх трэдаў на беларускай мове ахопы здараліся значна больше. Ось, то бок, гэта проста вось бачна, што яны абсалютна не ўмеюць гэтым працаваць. Другая рэч. Апошнія гады правы бок, гэта не толькі права і справядлівасць, але агулам правы вось лагер палітыкаў, яны стварылі мноства вялікіх буйных інтэрнэт-СМІ. Канечне, тут варта ўзгадаць канал Зеро, які зрабіў для Карля Навроцкага проста выдатнейшую працу, за што, дарэчы, некалькі дзён таму атрымаў вялікую пахвалу непасрэдна ад Ярослава Качынскага, які пахваліў Станоўскага і сказаў, што Станоўскі нам вельмі дапамог і зрабіў проста выдатнейшую працу падчас гэтай кампаніі. Вось гэта напамін маленькі для ўсіх тых, хто лічыць канал Зеро аб'ектыўным і нейтральным СМІ. Гэта не аб'ектыўнае і не нейтральнае СМІ. Ось, таксама, напрыклад, Славамір Мэнсэн, які проста сам сабой з'яўляецца вось такім СМІ, так? Ён вельмі добра працуе з інтэрнэтам, не толькі з тиктокам, але з ютубам і так далей. Вось, ліберальны бок у гэты час не робіць абсолютна нічога. Яны прыйшлі да гэтай кампаніі абсалютна без падрыхтоўкі для працы ў інтэрнэце. Дарэчы, я памятаю, это мне, здаецца, прыкладна 3 тыдні таму скідваў графік выдаткаў на інтэрнэт-кампанію. Так. Было там некалі. Выдаткі права і справядлівасці былі ў некалькі разоў вышэйшыя за выдаткі штаба Рафала Часкоўскага. Гэта таксама варта памятаць, гэта трэба рабіць. Мы жывём у часы, дзе інтэрнэт вельмі важны. Вось, дарэчы, гэта вельмі добра бачна па тым, як галасавала моладзь. Бо, напрыклад, ёсць жа акрамя ўжо, скажем так, традыцыйных інтэрнэт-платформ типу TikTok, YouTube, Facebook тоже, скажем так, для динозавров, скажем так. Вось, але, напрыклад, ёсць Discord, якім карыстаецца актыўна малодшае пакаленне. Сапраўды актыўна карыстаецца. Сярод маладых палякаў ён вельмі папулярны. Там ліберальны бок увогуле ніяк не прадстаўлены. Абсалютна ніяк. Ось, правы бок і права і справядлівасць, і канфедэрацыя, і канфедэрацыя Гжэгаджа Брауна, так? Канфедэрацыя короны польскай. Яны там усе ёсць, і яны з гэтым працуюць. Наступная прычына паразы Часкоўскага — гэта амаль поўная адсутнасць пазітыўнай нейкай павесткі і вельмі негатыўная кампанія. Давай вось адразу з прыкладаў, каб мы разумелі, пра што размова. Ну так, гэтая тэма сапраўды вельмі важная. І мы усе былі сведкамі таго, што адбывалася ў апошні месяц кампаніі. Так, прыкладна там 3 тыдні перад першым турам і пасля до другого тура выбараў. Штаб увогуле, не толькі штаб Рафала Часкоўскага, але ўвесь ліберальны бок пачаў выцягваць усё, што ў іх было, на Карля Навроцкага. Канечне, гэта іхняе права і ўвогуле абавязак журналістаў такімі рэчамі займацца. Але яны пачалі шматлікія тэмы пераграваць. Мы ўсе памятаем справу з кавалеркай, з кватэрай пана Ежэго, так, якая перайшла Карлю Навроцкаму
а, быў такі шквал інфармацыі, што дастаткова было, напрыклад, у нейкі дзень зайсці на партал Онет, ну, вось, і пабачыць там дзясяткі артыкулаў пра Караля Наўроцкага. І аніводнага пра Рафала Часкоўскага. Вось, гэта насамрэч добры прыклад, бо прыкладна тое ж самае рабілася у Злучаных Штатах Амерыкі. Ось, калі пра Дональда Трампа публікавалася вельмі шмат інфармацыі ліберальнымі СМІ, ось, і яны ўвогуле забыліся пра тое, што, ну, акрамя таго, што окей, вы хочаце затапіць контркандыдата, але, калі ласка, падтрымайце яшчэ і свайго кандыдата, так, напішыце нешта пазітыўнае на кантрасце, так, што вось Караль Наўроцкі, не ведаю, там, скраў кавалерку, так, ну, умоўна кажучы, ось, у той жа час Рафал Часкоўскі прапануе там праект закону. Ось, напрыклад, нейкі, так? Гэтага не было ўвогуле. Гэта па-першае. Па-другое, дарэчы, вось, што яшчэ варта ўзгадаць, што ў 15-м годзе у кампаніі Браніслава Камароўскага было прыкладна тое ж самае. Ось, яны шукалі магчымасцяў ударыць у Дуду, як у кандыдата ад права і справядлівасці. У той жа час абсалютна не падкрэслівалі, а што ж добрага ў Браніславе Камароўскім. Ну, вось. Тут тое ж самае. То есть, то бок, метадычка тая ж, што была 10 гадоў таму. Толькі яны забыліся, што з той метадычкай яны прайгралі. Яшчэ вельмі варта памятаць пра такую з'яву, як рэактанцыя. Гэта вось тэрмін, які ўжываецца ў паліталогіі, ў сацыялогіі. Ну, карацей, гэта прыкладна азначае тое, пра што я казаў раней. Гэта аб'яднанне электарату вакол уласнага сцягу. Сваім перагрэвам і перабольшваннем ужо проста з негатыўнай кампаніі ў бок Караля Наўроцкага яны прывялі да таго, што людзі, якія патэнцыйна маглі за яго галасаваць, яны сплаціліся вакол ягонай кандыдатуры, асабліва ў правінцыі, асабліва ў вёсках і малых гарадах. Я у апошнія дні глядзеў такія вулічныя размовы журналістаў вось з жыхарамі там невялічкіх гарадоў і вёсак. І як яны ставяцца да выбараў, ну і чаму вось як яны ставяцца да перамогі Караля Наўроцкага. І там шмат разоў проста вось ад выпадковых людзей было чуць, што ну, яго так атакавалі, што мы проста не маглі за яго не прагаласаваць. Вось, то бок, як бачыце, гэта спрацавала. Ну, калі займаешся негатыўнай кампаніяй, гэта нармальна, усе штабы займаюцца негатыўнай кампаніяй, але вельмі важна сачыць вось за гэтай мяжой чырвонай лініі, пасля якой ты пачынаеш працаваць сабе на некарысць, так, а на карысць контркандыдата. Штаб Рафала Часкоўскага абсалютна пра гэта забыўся. 7 пункт. Ты кажаш, што Рафал Часкоўскі быў дрэнна падрыхтаваны да кампаніі. Але як гэта магчыма, калі ён быццам бы вось 5 гадоў з мінулай кампаніі рыхтаваўся да новай? Як можна быць дрэнна падрыхтаваным? Ой, так, это правда, бо красей. У мяне такое адчуванне, што Рафал Часкоўскі і ягонае асяроддзе вельмі сканцэнтраваліся вельмі моцна на тым, каб не нарабіць памылак цягам гэтых 5 гадоў. Бо, скажем так, ён быў перакананы, што ён будзе кандыдатам, так, і ён усе 5 гадоў жыў, ну, як я там некалі сказаў, так, што вось там ад 14 там 15 скончыў працу, а 15 дома з жонкай павячэраць і спаць. Ось. Прыкладна так ён жыў увесь гэты час. То бок, на яго сапраўды не змаглі, а права і справядлівасць дакладна шукала, не змаглі не знайсці нічога. Вось нічога карупцыйнага, нічога там такога, што магло б да яго так вельмі моцна прыклеіцца і спрацаваць на ягоную некарысць. Але ў той жа час яны цягам гэтых 5 гадоў не зрабілі таксама нічога, амаль што нічога. Вось. Я заўважыў адну рэч, якую яны зрабілі, я зараз скажу. Але яны не зрабілі амаль што нічога, каб ён быў яшчэ лепш падрыхтаваны да кампаніі, аніжэлі гэта было ў 20-м годзе. Па-першае, я некалі казаў, што ён не марафонец, і ён застаўся не марафонцам. Яму цяжка было вытрымаць вось такую доўгую дыстанцыю кампаніі. Гэта было вельмі добра бачна падчас дэбатаў. Асабліва першыя дэбаты ў конскіх, якія былі проста пераломным момантам гэтай кампаніі, на мой погляд. І, дарэчы, гэта была ідэя Славаміра Нітраса. І, што цікава, ён вельмі ганарыўся сваёй ідэяй. Ён хадзіў, што это ж я прыдумаў.
неважна, што з гэтага менавіта моманту ўся кампанія Рафала Часкоўскага пайшла пад адкос. Дык вось, па дэбатах ужо было бачна, што было такое адчуванне, не было бачна вельмі вялікай розніцы паміж Навроцкім і Часкоўскім. О, серьезно, а павінна быць бачна. Бо ўсё ж такі Караль Навроцкі гэта быў чалавек з ніадкуль амаль што. Чалавек, якога вучылі і трэнавалі падчас кампаніі. Вось, у працэсе. І ў іх гэта атрымалася. Так. Было бачна паступовы, але ўсё ж такі пастаянны ўзрост ягонага ўзроўня. Так. У той жа час Рафал Часкоўскі быў на абсалютна такім жа ўзроўні. Ось. Адзінае, што я хацеў пазначыць, вось, над чым яны ўсё ж такі верагодна папрацавалі цягам гэтых 5 гадоў. Я некалі яшчэ ў падкасці казаў, што калі раней можна было слухаць прамовы Рафала Часкоўскага, то ў яго было адно слова паразіт. Слухайце, якое ён устаўляў кожным пятым словам. Ось. І яно вельмі разала вуха і было вельмі заўважальна. А цяпер ён гэтага не казаў. То бок вось была адна рэч, на якія ён патраціў 5 гадоў. Ён пазбавіўся слова паразіта. Малайчынка. Не, ну слухай, нешта зрабілі. Окей. Ну, нешта зрабілі так. Мы пераходзім ужо да 8 прычыны. Я нагадаю, што нас можна падтрымаць з лайкамі, каментарамі, падпіскамі на Баймію Кофе, Патрыёне, донатамі на Ютубе і донатамі на іншых платформах. Вось, таму, калі ласка, калі вы хочаце нам дапамагчы набраць яшчэ больш аўдыторыі, праглядаў, і каб наш падкаст працаваў далей яшчэ больш і лепш, калі ласка, зрабіце гэта. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». А мы пераходзім да 8 пункта. Таксама для мяне дзіўна гучыць. Ты кажаш, што штаб Рафала Часкоўскага дрэнна таргетаваў сваіх выбаршчыкаў. Што ты маеш на ўвазе? Так, ну, насамрэч, гэты пункт крыху звязана з тым, што яны не ўмеюць працаваць з дадзенымі з даследаванняў. Так? Бо калі эксперт, напрыклад, палітэхнолаг, атрымоўвае вось такія дадзеныя, дзе бачна на фокус-групах, на чаго хочуць палякі. Такіх дадзеных там сапраўды вельмі шмат. І з гэтага будуецца стратэгія кампаніі. І адна з галоўных складовых частак будавання стратэгіі гэта таргетаванне. Таргетаванне выбаршчыкаў, да каго мы хочам звярнуцца. А падчас гэтай кампаніі мы пабачылі, што Рафал Часкоўскі то рабіў правы разварот, так, то пачынаў там крыху, скажем так, можа, не вельмі актыўна, але ўсё ж такі атакаваць украінцаў. Напрыклад, спрабаваць пагуляць на антыукраінскіх настроях. Пасля ён з усмешкай раздаваў пончыкі. На наступны дзень ён сядзеў, вось гэта, дарэчы, быў адзін з найбольш смешных момантаў кампаніі Часкоўскага. Было некалі такое паседжанне зарганізаванае з польскімі сцягамі, такі прэзідыум. Гэта выглядала як такое паседжанне прэзідэнцкай рады бяспечэнства народавага. Вось, яны хацелі паказаць прэзідэнцкі фармат, выглядала гэта настолькі ненатуральна, што я памятаю, як у Твіттэры гэта проста высмейвалася. Ось, тут яны таксама, скажем так, ішлі ўправа, спрабуючы паказаць Часкоўскага як такога сільнага лідара, мудрага палітыка, так? Ось, што таксама, ну, не асабліва ягоны фармат. Пасля гэтага, напрыклад, ён чалавек з варшаўскай багемы сталічнай, ехаў у вёску і еў маласольныя агуркі з бабулямі, так, ці танчыў і спяваў у Польшчы у вёсках ёсць такое кола гаспадынь вейскіх. Гэта, скажем так, кружок вясковых гаспадынь, так. Гэта існуючыя і актыўныя вось такія вось суполкі, амаль што ў кожнай вёсцы яны ёсць. І ў Польшчы гэта вельмі папулярна, дарэчы, Права і справядлівасць вельмі моцна фінансава падтрымлівала вось гэтыя кружкі вясковыя. Карацей, ён вельмі часта знаходзіўся увогуле ў ненатуральным для сябе асяроддзі і ў ненатуральным для сябе ролі. Ось. У выніку часам складалася ўражанне, што нават не каб уражанне, я чуў гэта таксама ад людзей, таксама сваіх знаёмых, напрыклад, ягоных патэнцыйных выбаршчыкаў, якія былі разгубленыя, бо яны проста не разумелі, каго яны бачаць. Ці гэта ўсё той жа Рафал, ці гэта проста нейкі Франкенштэйн, так? Вось. І вось з такім Франкенштэйнам яны вось даехалі да апошняга тыдня кампаніі, і толькі вось у апошнім тыдні кампаніі сапраўды гэта выраўнілася. Здаецца, проста, магчыма, гэта Дональд Туск, які з нагі ўвайшоў у штаб і сказаў, што прабачце, што ж вы робіце.
Вось, ці можа нехта іншы нарэшце ім паказаў на іхнія памылкі. І вось у апошні тыдзень кампаніі мы пабачылі Рафала такім, які ён павінен быць. Вось, і такім, які ён ёсць, дарэчы. На мою думку, калі б яны вось не рабілі такіх танцаў з бубнам, так, і не спрабавалі зляпіць Рафала не Рафала, то, магчыма, на мою думку, верагодней за ўсё было б значна лепш. Больш пазітыўная інфармацыя о сябе, больш спойнай, цэласнай кампаніі, і было б значна лепш. Ну і, дарэчы, выглядае так па лічбах, што вось гэтая гульня з правым электаратам не спрацавала. Ні выбаршчыкі Мэнсона не прагаласавалі ў другім туры за Часкоўскага, там увогуле Гжэгаш Браўн набраў шмат галасоў, то бок незразумела, навошта гэта Так, ўсё было. пры гэтым ведаеш, я шмат разоў казаў, што сярод выбаршчыкаў, напрыклад, ну увогуле нашыя гледачы, калі маглі паглядзець, як у другім туры выбараў галасавалі выбаршчыкі першага тура, я памятаеш, нам задавалі пытанне, як могуць 5% выбаршчыкаў Браўна прагаласаваць за Часкоўскага. Дарэчы, прагаласавала, здаецца, больш, чым 5, я ўжо дакладна не памятаю. Але калі паглядзець на гэтыя дадзены, то там, здаецца, 12 ці 13% Магдалены Беят прагаласавала за Караля Наўродскага. Ось, што здавалася, божа, як гэта магчыма? Але бачыце, гэта магчыма. Ось, таксама з выбаршчыкамі Славаміра Мэнсана. Я шмат разоў паўтараў, і так яно і ёсць. Электарат Славаміра Мэнсана, ён не тое, каб абсалютна маналітны ідэалагічна, так? То бок там ёсць людзі са значна больш ліберальным падыходам, напрыклад, да справаў светапогляду. Я памятаю, што ў нас нават у нашых каментарах пад нашымі відэа нашы гледачы, калі я там нешта пытаўся, я памятаю, вось пісалі, што там будуць галасаваць за Славаміра Мэнсана, падтрымліваюць вось менавіта лібертарыянскую частку ягонай кампаніі, бо для іх важна вось гэтыя нізкія падаткі, ну і гэтак далей, там нізкі ўдзел у дзяржаве ў жыцці То бок грамадзян. эканамічны бок. Так, эканамічны блок, але не падтрымліваюць вось менавіта гэтага ультракансерватыўнага блоку, так? Дык вось, калі б яны слухаліся экспертаў, я кажу пра штаб Рафала Часкоўскага, калі б яны запрасілі гэтых людзей і яны б добра таргетавалі падачу інфармацыі ў сваёй кампаніі, то яны б маглі адначасова і звярнуцца да больш левага электарату, які патэнцыйна павінен прагаласаваць за Часкоўскага, але таксама звярнуцца і вось да гэтай часткі электарату Славаміра Мэнсана, якая мае ліберальныя погляды ў справах светапогляду. Яны маглі гэта зрабіць адначасова. Вось. Яны гэта абсалютна не рабілі. Вось. Было такое адчуванне, што як на гэтай знакамітай гіфцы, дзе Джон Траволта стаіць у пустым пакоі і не ведае, у які бок ісці, так? Вось. Вось так выглядала кампанія Рафала Часкоўскага. Ён метаўся то ўправа, то ўлева, і ў выніку мы амаль што не бачылі сапраўднага Рафала. Окей, 9, перадапошні пункт. Ён іменны. Гэта 9-я прычына, гэта Дональд Туск. Распавядай. Так, я памятаю, што, здаецца, у студзені мы зрабілі, дарэчы, вось вы можете таксама паглядзець, асвежыць, скажем так, у памяці. Мы зрабілі выпуск, які назвалі «Туск шкодзіць Рафалу Часкоўскаму». Я памятаю, што ў каментарах мне прыляцела, і мяне называлі, тогда, здаецца, упершыню пісоўскім прапагандыстам. Вось. У мяне ёсць такая адчуўка. Пра што гаворка? Калі вы паглядзеце, скажем так, крыху больш падрабязна на тое, як паводзіць сябе права і справядлівасць, як паводзіць сябе грамадзянская кааліцыя, асабліва вось у кантэксце выбарчай кампаніі, то вы пабачыце, што Ярослаў Качынскі і іншыя найбольш адыёзныя палітыкі права і справядлівасці, яны хаваюцца. Вось, напрыклад, у кампаніі больш не бачна Мачарэвіча, напрыклад, ён схаваны. Бо ён, скажем так, вельмі негатыўна ўплывае, так? Ён мабілізуе электарат апанентаў. У сваю чаргу Дональд Туск паўстрымацца не можа. Ён крыху забываецца, што у Польшчы ёсць две асобы, якія найбольш зненавіджаныя палякамі. Гэта две асобы з найвялікшым антыэлектаратам. Скажем так, колькасць антыэлектарату у гэтых двух асобаў можна параўнаць з колькасцю антыматэрыі ў нашым сусвеце, насамрэч. І гэтыя две асобы, гэта Ярослаў Качынскі
і Дональд Туск. Вось пры гэтым у Ярослава Качынскага ёсць разуменне гэтай праблемы, прынамсі нейкае. У Дональда Туска, здаецца, ўсё ж такі не. Бо тое, што зрабіў спадар прэм'ер у апошні тыдзень кампаніі, гэта у апошнія 2 тыдні кампаніі, вось паміж першым і другім турам. Гэта проста, як кажуць па-польску, Вова о помста до неба. Я не ведаю, як гэта перакласці, прабачце. Пасля першага тура выбараў Дональд Туск, ён ўсё ж такі вельмі дасведчаны палітык, ён зразумеў, што справа кепская. Ён умее лічыць, ён разбіраецца ў дадзеных галасавання, так? Ён зразумеў, што ўсё ідзе да паразы. І ён пачаў быць вельмі актыўны. І тут варта ўзгадаць проста вось парачку момантаў. Ён пару разоў выступаў у Сейме, чым вельмі злаваў, канечне ж, правай палітыкі адразу. Ягоны там нарэзаны ягоны выступ, часта вырваны з кантэкста нейкія фразачкі, пачыналі форсіць у соцсетках. Таксама вельмі важная сітуацыя, гэта вось з тым абвінавачваннем Карля Навроцкага, што ён там нібыта быў пасярэднікам у, як гэта сказаць, у прастытуцыі, так? І Дональд Туск тады пайшоў на інтэрв'ю да Богдана Рымановскага на Пальсаце, і гэта быў фатальны выступ абсалютна. Па-першае, ён у якасці сведка падаваў выказванне чалавека, якому больш ніхто не давярае. Гэта адзін такі, як кажуць, патострімер, фрік-файтер, Мураньскі, здаецца, ягонае прозвішча. Я толькі ў той момант даведаўся, хто гэта такі, бо не асабліва сачу за фэйм ММА. Але ў Польшчы гэта чалавек сапраўды вядомы. І такіх прыкладаў ёсць яшчэ некалькі. І дрэнна вядомы, давай скажам так. І вельмі дрэнна, і вельмі негатыўна вядомы. То бок, прабачце, гэта, дарэчы, высмейвалася проста паўсюль. Карацей, проста замест таго, каб схавацца, не перашкаджаць, даць улыч штабу Рафалаўска-Скурскага, каб яны пачалі слухаць экспертаў, Дональд Туск вырашыў, што ён сам такі файны, што ён жа не можа не дапамагчы. Ён жа ў 23-м годзе перамог, хаця варта памятаць, што ён не перамог. Напрыканцы, яшчэ перад 10-м пунктам, я проста цяпер успомніў, што там у нейкім пункце была адзін важны падпункт. Ліберальны эстаблішмент. І тое, што ён рабіў цягам асабліва 2 тыдняў кампаніі паміж першым і другім турам. Тут ёсць 4 асобы, якія я хацеў падкрэсліць. Гэта журналіст Томаш Ліс, гэта палітык Роман Гертых, гэта дэпутатка Гаевска, і гэта Przemysław Wittek, дэпутат. Томаш Ліс і Роман Гертых пішуць вельмі часта вельмі дзіўныя рэчы, напрыклад, у Твіттары і ў іншых соцсетках, чым вельмі моцна злуюць другі бок, працуюць абсалютна на некарысць свайго кандыдата, і таксама ў дадзены момант яны займаюцца тым жа самым. Przemysław Wittek — гэта той чалавек, які сказаў: «Цуж шкодзе обецаць». І, дарэчы, гэта вельмі моцна выкарыстоўвалася ў апошнія дні кампаніі. Але даслоўна за некалькі гадзін да выбарчай цішыні на сцэну ўвайшла дэпутатка Гаеўская, такая жонка Аркадіуша Мырха. Кінга Гаеўска, мне падаецца, яе завуць. Бо ёсць Кінга і Александра. І каб не блытаць, я сказаў без імя. Бо ёсць дзве за адным і тым жа прозвішчам. Кінга Гаеўская паехала ў хоспіс і вырашыла, што гэта вельмі дапаможа ў кампаніі, калі яна калі яна публікуе здымкі, як яна дапамагае пацыентам хоспісу. Там быў здымак, дзе Кінга Гаеўская стаіць вось так, а побач з ёй стаіць пацыент хоспісу. Гэта сталага ўзросту мужчына, які трымае ў руках мешок з бульбай. Паверце мне, той дэмэдж, які зрабіў гэты здымак, цяжка параўнаць да нечага іншага. Калі, дарэчы, хутка параўнаю, калі мы распавядалі некалі пра кампанію Браніслава Камароўскага, то там такія памылкі зрабіў сам спадар Браніслаў. Гэта слынная, вядомая «змяні працу і вазьмі крэдыт», так, каб купіць кватэру.
Дык вось тут, у гэтай кампаніі Рафал Часкоўскі такіх памылак не зрабіў. Вось. Але гэта вельмі вельмі актыўна рабілі людзі з ліберальнага эстэблішменту. Вось, паверце мне, у малых гарадах і вёсках вось гэты мешок картофляў, ён быў успрыняты людзьмі больш беднымі ў Польшчы, вось, з ніжэйшым даходам. Ён быў успрынят як такі лешч у твар. Сур'ёзна. Быццам ім наплявалі ў твар. Вось тое, што яна зрабіла, гэта проста фатальна. Я не ведаю, чаму яна яшчэ ў партыі, па шчырасці. Вось. І у апошні дзень, падчас выбарчай цішыні, я цягам дня ў суботу абнаўляў у твітары вось гэтыя найбольш папулярныя хаштагі. Былі не зямнякі. Такі быў хаштаг. На першым месцы. Гэта адсылка да былі не Часкоўскі. Які, падаецца, прыдумаў Кшыштоф Босак. Не. Я вось уже дакладна не памятаю, але, дарэчы, магчыма, што так. Быццам бы я глядзеў некае яго інтэрв'ю, дзе ён хваліўся гэтым, што вось мы прыдумалі былі не Часкоўскі. Окей, апошні пункт, і ён такі хутчэй з пытаннем, чым прычыны, але, магчыма, мы зараз прыйдзем да высновы. А можа, вось з гэтага ўсяго вынікае, што проста Рафал Часкоўскі дрэнны кандыдат, бо прайграў 5 лет таму, прайграў зараз, ну і што? Так, я напісаў у сцэнарый, што можа лепшы быў бы Сікорскі. Вось. І гэта пытанне, якое задаюць сабе, здаецца, усе каментатары ў апошні тыдзень. Бо Радзіслаў Сікорскі гэта дакладны чалавек з прэзідэнцкай біяграфіяй. Вось. Чалавек, які быў у Афганістане падчас уварвання Савецкага Саюза, так, падчас гэтай вайны 10-гадовай. Гэта чалавек, які адвучыўся ў Оксфордзе. Чалавек, які сапраўды з'яўляецца знакамітым і выдатным міністрам замежных спраў. Так? І насамрэч вельмі цяжка сказаць, ці ён бы перамог. Я схіляюся да таго, што ў яго было б больш шансаў. Але ў яго таксама ёсць мінусы. Напрыклад, я ўпэўнены, што штаб Карэна Роскага выцягваў бы ўсё, што ёсць, на ягоную жонку, бо ягоная жонка вельмі крытычна выказвалася пра Дональда Трампа. Яна, здаецца, назвала яго нават Гітлерам у сваёй кніжцы. Ось, Ан Эпплбаум, так, знакамітая амерыканская журналістка. Ось, гэта дакладна выкарыстоўвалася. Таксама у Радзіслава Сікорскага ёсць некаторыя слабыя пункты, з якімі было б яму цяжка. Я яго, дарэчы, у гэтым разумею. Яму часам цяжка кантраляваць тое, што ён кажа. Ось, як кажуць па-польску, у яго чэнты язык, то бок востры язык. Ён часам здараецца, што ён спачатку кажа, а пасля думае. Так, ось, і гэта бачна. Так, яго лягчэй справакаваць. Я ўпэўнены, што калі б кандыдатам грамадскай кааліцыі быў бы Радзіслаў Сікорскі, то за ім па Польшчы ездзіла б каманда людзей, нанятых правам і справядлівасцю, якія падчас кожнага ягонага выступу рабілі б усё магчымае, каб справакаваць яго на нейкі ля. І вельмі верагодна, што іх бы гэта атрымалася зрабіць. Яны проста ў нейкі момант вывелі б яго з сябе. Вось, таму няма абсалютна 100% упэўненасці, што ён бы дакладна перамог. Але на маю думку, шансаў у яго было б больш. Ён быў менш таксічны для кансерватыўных людзей. Ось, у адрозненні ад Часкоўскага, якога асабліва сярод электарата правінцыйнага называюць весёлкавы Рафал. Слухай, давай вернемся ад Сікорскага да Часкоўскага ўсё ж такі. Ці сапраўды ён такі дрэнны? Не, я не кажу, што ён дрэнны, абсалютна не. Вось, я лічу, што ён быў бы добрым прэзідэнтам. Сапраўды я лічу, што ён мог бы быць выдатным прэзідэнтам. Я не кажу, што Карэль Навроцкі будзе дрэнным прэзідэнтам, час пакажа. Вось, але гэта быў бы, здаецца, добры прэзідэнт, які мог бы годна прадстаўляць краіну на міжнароднай арэне. Вось, але гэта быў кандыдат з вялікай колькасцю слабасцяў, так, слабых пунктаў, якія вось
на якія грамадзянская кааліцыя не звяртала ўвагу. Дарэчы, вось тут таксама варта ўзгадаць адзін такі момант, які з'явіўся за шмат месяцаў да пачатку прэзідэнцкай кампаніі. Справа крыжоў. Так, мы вось пра яе некалі казалі у падкасці пра тое, што сталічная ратуша выдала вось распараджэнне, што там не будуць вешаць крыжы у новыя будынкі. Вось. Пры гэтым, канешне ж, адразу гэта апанентамі грамадзянскай кааліцыі было перароблена, што будуць здымаць крыжы, якія ўжо ёсць. Вось вы не паверыце, як гэта працуе на людзей, асабліва ў глыбокай правінцыі, дзе касцёл гэта адна з найважнейшых рэчаў у іхнім жыцці. Ось. Гэта проста падмурак іхняга жыцця. І гэта ўспрымаецца як проста багаборніцтва адразу, што зараз пачнуць касцёлы разбураць. Ось. Дарэчы, вось у тых вулічных інтэрв'ю, пра які я казаў, я іх паглядзеў некалькі дзесяткаў вось, за апошнія дні. І я бачыў у выказваннях людзей вось, у нейкіх-то вёсках, што Часкоўскі ніколі ў жыцці ён хоча касцёл знішчыць. Вось, калі ласка. Окей. Зразумела, што ўсё гэта працуе, на жаль, ці на шчасце. Тут складаная дыскусія, бо ліберальны бок таксама мог бы нешта выкарыстоўваць на свой бок. Але гэта былі 10 прычынаў паразы Рафала Часкоўскага на прэзідэнцкіх выбарах. Але я хачу вельмі коротка, мы будзем ужо скончваць, закінуць такі бонус-пункт з перспектывай на наступны выпуск, які мы зробім. Кірыл, а магчыма, уся прычына ў тым, што былі фальсіфікацыі? Ой, так, я таксама гляджу, што адбываецца ў соцсетках у апошнія дні. Фактычна ёсць пэўныя анамаліі у некаторых камісіях у Польшчы, і ёсць шмат галасоў, што выбары ўвогуле трэба паўтарыць. Ці, прынаймні, пералічыць галасы? Прынамсі, гэта вельмі прынамсі, бо ўсё гучней таксама гучаць галасы, што трэба уводзіць румынскі сцэнар, напрыклад. Ось, я па шчырасці вельмі спадзяюся, што гэта не здарыцца. Ось, паглядзім. Так, у наступным нашым выпуску мы падрабязней паразмаўляем пра гэта, бо гэта дакладна варта абмеркаваць. Ось тое, што адбываецца. Канечне, я абсалютна не спадзяваўся, што такую хвалю ўздыме менавіта ліберальны бок, бо звычайна пра фальсіфікацыі больш гучна казалі з правага боку. Ось, пры кожнай магчымасці. Ось. У гэтай сітуацыі, канечне, варта выдзеліць адразу дзве асобы, пра якія ўжо сёння казаў. Гэта Томаш Ліс і Роман Гертых. Вось гэта тыя дзве асобы, якія больш за ўсё форсяць тэму пра паўтарэнне выбараў, пералік галасоў і ўвогуле, што перамогу скралі. Ось. Ты хочаш, каб я сказаў сваё меркаванне адразу? Я думаю, што мы пакінем гэта на наступны выпуск. Я толькі дадам яшчэ два факты. Факты жарт. Першы факт, што на момант запісу гэтага выпуску 250, падаецца, тысяч людзей падпісалі петыцыю за тое, каб пералічыць галасы. Гэта шмат. Дакладна. А Здаецца, другое... яна апублікаваная на выборчай, так? Калі я добра памятаю. Па шчырасці не памятаю, але... Ну, добра, гэта не важна. А другі, хутчэй жарт, але мы яго таксама абмяркуем, што Польшча, падаецца, можа стаць першай краінай, у якой выбары сфальсіфікавала менавіта апазіцыя, а не кіруючая ўлада. Вось, але гэта ўсё жарты. Мы па шчырасці не ведаем, што адбылося, і будзем вось разбірацца у наступным выпуску, больш падрабязна распавядаць пра факты, меркаванні і гэтак далей. Падпісвайцеся, сачыце за намі, падтрымлівайце нас рознымі спосабамі, лайкамі, каментарамі, распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам і падтрымлівайце нас праз Баймі-кофе і Patreon. Да сустрэч. Дзякуй, што былі сёння з намі. Мы будзем вельмі ўдзячныя кожнаму з вас, хто вырашыць нас падтрымаць. І да сустрэчы ў наступную сераду.